Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Сёння я запрашаю вас наведаць невялікае мястэчка пад назвай Жалудок. Менавіта тут знаходзіцца касцёл небаўзяцця на свяцейшай панны Марыі, якому сёння спаўняецца 160 гадоў. Святую імшу ўзначаліць апостальскі нунцый арцыбіскуп Клаўдыё Гуджэроці. Таксама адбудзецца асвячэнне крыжа Галгофы і фігураў Маці Божай і апостала Яна каля яго падножа ў гонар юбілею храма. Запрашаю. Мястэчка Жалудок знаходзіцца ў Шчучынскім дэканаце Гродзенскай дыяцэзіі, у 20 кіламетрах на ўсход ад раённага цэнтра горада Шчучына. Упершыню ў пісьмовых крыніцах Жалудок узгадваецца яшчэ ў 1385 годзе як сельскае ўладанне, але ўжо праз 100 гадоў яно становіцца цэнтрам павета Віленскага ваяводства і велікакняскім уладаннем. Першы касцёл тут заснаваў яшчэ вялікі князь Казімір Ягілончык у 1490 годзе. Драўляны касцёл быў узведзены на поўнач ад мястэчка. На ўзгорку цяпер гэта асобная вёска пад назвай Фарны канец. На пачатку 16 стагоддзя святыня была знішчана падчас татарскага нашэсця, але ў 1529 годзе адбудавана нанова па фундацыі караля Жыгімонта I. У 1682 годзе на паўночнай ускраіне Жалудка быў заснаваны кляштар кармелітаў старога статута. Праз 3 гады фундацыю пацвердзіў Варшаўскі сейм. Касцёл пад тытулам Маці Божай Шкаплернай тады кансакраваў віленскі біскуп суфраган Мікалай Слупскі. Брацкі корпус быў разлічаны на 6 законнікаў, а пры кляштары дзейнічаў шпіталь. Увесь кармеліцкі комплекс праіснаваў як ордэнскі да 1832 года, пакуль усе ўстановы ордэна не былі скасаваны на тэрыторыі Беларусі. Пасля гэтага святыню зрабілі парафіяльнай. Сэрцам кожнай парафіі з'яўляецца касцёл, святое месца, дзе індывідуальна або ў супольнасці чалавек сустракаецца з Богам. Касцёл – адзін з найважнейшых элементаў, якія ўтвараюць парафію, вакол якога канцэнтруецца парафіяльнае жыццё. У Беларусі перадусім касцёл жывы, і гэта вельмі важна. Прыгожа бачыць жывое цела. Мясцовым святарам пашчасціла, бо яны працуюць у асяроддзі, дзе яшчэ можна сустрэць жывую веру, дзе няма патрэбы штосьці выдумляць, каб прыцягнуць увагу людзей. Трэба, каб душпастыры разумелі сваю адказнасць за падтрымку веры, якая ўжо альбо яшчэ ёсць у людзей. А што тычыцца актыўнага ўдзелу верніка ў жыцці касцёла, то перад намі, святарамі, гэта няпростая задача, яшчэ доўгая дарога. У 18 і пачатку 19 стагоддзяў уладальнікамі мястэчка Жалудок быў вядомы род Зенгаўзаў. Будаваць мураваны касцёл у Жалудку пачалі ў 1828 годзе. Святыня ў стылі класіцызму была кансакравана 15 жніўня 1853 года пад тытулам «У небаўзяцце на свяцейшай Марыі Панны». У 19 стагоддзі жалудоцкая парафія налічвала больш за 13,5 тысяч вернікаў. Гэта была найбуйнейшая парафія лідскага дэканату. У 20 стагоддзі падчас атэізму савецкім уладам не атрымалася зачыніць святыню. Затое былі знішчаны абедзве парафіяльныя капліцы. А ў 70-х гадах касцёл у Жалудку быў аб'яўлены помнікам архітэктуры. Мне падаецца, што касцёлаў у Беларусі яшчэ недастаткова, але трэба запытацца, што гэта азначае і хто гэта вырашае, колькі касцёлаў дастаткова. Гэта людзі, якія ствараюць свой касцёл, а не нейкая інстытуцыя, якая зверху спускае пэўныя лічбы. Але маё ўражанне такое, што вернікі патрабуюць шмат святыняў. Касцёл – гэта знешняя праява веры супольнасці, а яго гісторыя – адлюстраванне гісторыі парафіянаў, іх лепшых і цяжкіх часоў. Менавіта ў касцёле вернікі ўзбагачаюцца праз сакраменты, слухаюць Божае Слова, вучацца быць міласэрнымі адзін да аднаго. Аднак ва ўсім гэтым адно з галоўных месцаў займаюць святары, адданыя службе Богу і людзям.
Вернікі і святары часта ўспамінаюць вечнай памяці ксяндза пралата Пятра Барташевіча, які працаваў у жалудку да 1991 і аддаў апошнія 28 гадоў свайго служэння гэтай парафіі. Я яшчэ быў маленькім, мне было каля 10 гадоў, хадзіў у школу ў адельскую тады. Пасля многіх гадоў, калі ў нас не было святара, калі толькі бацькі самі вадзілі ў касцёл, дзякуй Богу, што касцёл быў адчынены ўвесь час. Прыехаў святар вельмі энергічны, які вельмі добра прамаўляў, яго казанні ўсіх пацягвалі, які вельмі многа маліўся, гэта было бачна заўсёды, які таксама калапаціўся пра людзей, асабліва пра моладзь, бо хто тады ўведаў у той час, што такое міністрант. А ён казаў, павінны быць міністранты, іх было многа. Ён клапаціўся пра гэтае выхаванне міністрантаў, пра іх фармацыю, я бы так сказаў, чалавечую таксама і духоўную фармацыю. І пытаўся, як ты вучышся ў школе, пакажы свой дзённік, ці твоё заданне выканае, што цябе найбольш цікавіць. Вельмі адукаваны чалавек, які мог многа нават дапамагчы. Сапраўды чалавек, які цягнуў да сябе, да яго ўсе ішлі параіцца па розных справах, гаспадарчых справах, справах сям'і, моладзі. Гэта быў кумір такі наш, я бы сказаў. І такім ён у мяне застаўся таксама потым ужо я быў інжынерам і святаром. Прыклад святара, які да канца служыў людзям, які дваіўся і траіўся, каб даехаць да людзей. Бачна было, колькі ён спавядаў і ў Адельску, і потым тут у жалудку, дзе ўсё наваколле не было святароў, нават у Шчучыне святара не было, усе сюды ехалі. Стараўся таксама, каб і ў тыя часы, цяжкія часы, калі забаранялі, прыязджалі да яго іншыя святары, бо аднаму немагчыма было. Калі забаранялі вучыць дзяцей катэхізму, ён выкарыстоўваў казанне для гэтага. Яно было доўгім, можа, але вучыў, праўда, ў веры. Ён таксама быў чалавекам, які глядзеў наперад. Гэта былі часы, калі я яго пазнаў перад другім Ватыканскім саборам, потым другі Ватыканскі сабор. Хто з нас пра гэта нешта ведаў? Але як я потым студыяваў дакументы другого Ватыканскага сабору, і цяпер вельмі часта спатыкаюся з гэтым, бо проста я вельмі люблю навучанне другого Ватыканскага сабору, свой ліцэнзіят і дактарат я прысвяціў навучанню сабору. Ён ужо ішоў наперад, яму свецкія людзі патрэбна было. Ён вёў дыялог з усімі, з грамадствам дыялог вёў. Да яго ніхто не баяўся прыйсці, сапраўды застаўся як святар, як чалавек з вялікай літары. І сёння молімся, каб яго імя заладымі літарамі было упісана ў кнігу вечнага жыцця. Пасля ксяндза пралата Пятра Барташевіча 21 год у жалудокскай парафіі працуе ксёндз Ян Рэйшын. Жалудок – это такая традыцыйная парафія. Нават у тыя цяжкія гады забіралася вельмі многа людзей, вернікаў. І тутай католікі, яны такія правдзівыя, маюць сваю традыцыю, дацэняюць і ходзяць у кожную нядзелю да касцёла. А таксама трэба падкрэсліць, што ксёндз Ян вельмі стараецца глосіць ім святую Евангелие і сам разам з німі стараецца тварыць такую супольнасць жывую, парафіяльную. Было вельмі многа міністрантаў, хоць і вёсачка, але заўсёды поўны касцёл быў дзяцей, моладзі. Калі прыйшоў ксёндз Ян, то гэтай моладзі яшчэ больш павялічылася, таму што быў заўсёды адданы працы душпастарскай. Розныя пілігрымкі, выезды, спацары, якіясьці іншыя мерапрыемствы з моладзі праводзіліся. Таму парафія павялічвалася менавіта ў колькасці маладых пакліканняў. Я родилась в Желудке, являюсь парафиянкой в этом приходе. Моя семья практикующая и верующая. И хожу в костел с детства. Благодаря религии, которой нас учит сестра Анна, мы углубляем свою веру вместе с молодью, детьми нашей парафии. Также вместе с ксензом Яном, сестрой Анной мы ездим на различные экскурсии, организовываем различные мероприятия, ходим в Трекелі, ездим на съезд молодежи. Ксёндзам Яном мы уже працуем, так сказать, амаль з самага пачатку яго
тут прибыцця. Ну, стараемся, дапамагаем усё, каб было вельмі прыгожа ў касцёле. Мне сёння вельмі сумна, што ў гэтым годзе спазнілася трошкі вясна і што наш гэты юбілей праходзіць ранняй вясной, каб ён трошачкі летам быў. Так мы тут усе патанулі б у кветкавы сад ксёндза Яна. Ксёндз Ян вельмі стараецца, вельмі такі мае імпульсіўны, такі добры характар. Ён не дае нам заснуць. Спочатку було 3 парафії – Скрибовці, Желудок і Мотнєвичі. Тепер це сухой Желудок. Входим 160 лет костела этого будинку, которые построили наши прадеды и нам оставили на спадщину этот будинок. В вёсках маем 60 вёсок у парафии, которые люди приходят до костела. На катехезу молодежи ходит больше 100 человек. На всякие встречи тут приходят. И в костеле каждую неделю отправляется мша святая у 10 часов и в 6 часов вечера для тех, кто на работе. А теперь маем проходит у нас от 21-го святые миссии. И связаны святые миссии. Завтра будет 2 в неделю, 28 будет закончение святых миссий. И 27-го отмечаем урочистость 160 лет нашего костела. На ўрачыстае святкаванне юбілею ксёндз Ян запрасіў не толькі апостальскага нунцыя і біскупа Гродзенскага, але і сваіх былых аднакурснікаў Прыжскай семінарыі з Беларусі, Украіны і Расіі. Аднымі з іх былі арцыбіскуп Кіева-Жытомірскай дыяцэзіі Пётр Мальчук і архіепіскап грэка-каталіцкай царквы Міхаіл Анашкін. Таксама прысутнічалі шматлікія святары, сёстры законныя, прадстаўнікі праваслаўнай царквы і мясцовай улады. Сёння ў гэтым храме збірае нас Езус вакол алтара, каб дзякаваць яму за дарунак 160-годдзя гэтай святыні. Мы ведаем, што касцёл ёсць там, дзе збіраюцца вернікі ў імя Хрыста. Асаблівую ролю ў касцёле маюць біскупы, спадчыннікі апосталаў. Ваша прыбыццё – гэта незвычайнае наведванне. Гэта вельмі важны момант для нас. Сёння радасць Хрыста напаўняе нас на ўсіх дарогах нашага жыцця. Жадаем жыць Евангелію і выконваць яе ў сваім жыцці. Вітаючы сабраных, ксёндз Ян Рэйшаль, які ў гэты дзень дзякаваў Богу за 21 год святарскага служэння, адзначыў, што ў асобе апостальскага нунцыя жадае прывітаць на гэтай зямлі пантыфіка Францішка. Молимся, вспоминаем тых, которые будовали этот костел, наших дедов, прадедов. Здесь молимся разом с вами и просим о молитву. Ваши стопы на нашей земле, нашей парафии Жалудской, нехай застанется вам память, что на Беларуси, на Гродзенщине, так само люд верный, сближается что раз больше до Бога и находит дорогу до костела. Варта адзначыць, што 10 гадоў таму, калі парафія святкавала 150-годдзе свайго касцёла, на ўрачыстасці таксама быў тагачасны апостальскі нунцый у нашай краіне арцыбіскуп Іван Юркавіч. У гамілі арцыбіскуп Клаўдыё Гуджэроці адзначыў, што для яго вялікая радасць сустрэцца на гэтай урачыстасці з вернікамі, якія шчыра моляцца.
Гэта вялікая радасць, што мы маем такое святое месца і разумеем яго значэнне. Але сапраўдным касцёлам з'яўляюцца вернікі. Вы – жывыя камяні, у якія ўпісана гісторыя гэтай святыні. Узгадваючы час пераследаў і знішчэння святыняў, нікому не ўдалося знішчыць гэты касцёл. Нікому не ўдалося выдаліць з вашых сэрцаў веру ў Хрыста і любоў да касцёла і папы. І хоць у святыні зламалі дах, выбілі вокны, але ніколі не выбілі вокны вашых сэрцаў. Таму сёння мы прысутнічаем тут не для таго, каб святкаваць перамогу над ворагам, але касцёл агортвае малітвай усіх сваіх ворагаў. Заахвочваю вас, каб надалей быць вернымі і годнымі сведкамі тых пакаленняў, хто абараняў веру і плаціў за гэта сваёй крывёю. І памятайце пра тых, хто будаваў гэтую святыню, бо менавіта з памяці ствараецца касцёл. Кожная святыня, як дом Божы, гэта знак сакраментальнай прысутнасці Бога сярод свайго народу, і разам з тым яна нагадвае, што як вызнаўцы Хрыста вернікі ствараюць касцёл, значыць сям'ю дзяцей Божых, якіх яднае вера і сакрамент святога хросту. Вярыце і есце свята ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Напрыканцы літургіі парафіяне выказалі шчырую ўдзячнасць гасцям, якія прыбылі на ўрачыстасць, і ксяндзу пробашчу за яго нястомную працу на карысць вернікаў. Ксёндз Ян, ад усёй парафіі, ад всяго сэрца жадаем вам моцнага здароўя, каб вы надалей маглі працаваць з намі, каб вы надалей рухалі нас наперад, не давалі нам заснуць і ўдзень, і ўночы. Каб вы заўсёды былі такім, якім ёсць цяпер. А наша парафія, яна шчаслівая парафія. Бо з нашай парафіі на сённяшні дзень ужо маем выйшла 5 святароў. Ксёндз Ян не абмінуў увагай братоў праваслаўных, з якімі мае добрыя адносіны і якія не маглі адмовіцца ад запрашэння на юбілейную урачыстасць. Ten Христос, которого приготавливается в вашей церкви, обхода Его воскрешение в ваших парафиях, и чтобы радость Христового воскресения была с нами всегда. И дружба наша, по которой мы молимся, словами Иисуса Христа, а был все были одно, а был вместе всегда встречаться. У знак падзякі за магчымасць маліцца разам прадстаўнікі праваслаўнай царквы уручылі апостальскаму нунцыю ў якасці памяткі аб свяце абраз свяціцеля Мікалая Цудатворцы. Не видел такого пастыря, священнослужителя, такого ревностного, который действительно со всей любовью относится к своей пастве. Все мы знаем и видим ту красоту, которую Ксёндз Ян, те цветы, которые растут, будут расти потом, растут вокруг костела. Так вот, подобным образом и заботится он о душе каждого из вас. Ревностно относится к своему служению. Дай Бог, Ксёндз Ян, вам помощи Божией, благословения Божия в вашем нелегком служении. Сил, самое главное, здоровья, духовного и телесного. Поздравляю. Падводзячы вынік урачыстасці, гродзенскі ардынарый заклікаў прысутных захоўваць і перадаваць наступным пакаленням скарб веры і любові да Хрыста. Niechaj ta wiera i любов сподорожничають вам у особистym, духовnym развитии
а таксама знойдуць сваё адлюстраванне у клопаце пра гэты сакральны будынак як бачны знак прысутнасці Хрыста у жыцці вашай парафіяльнай супольнасці. Niechaj Najświętsza Panna Maryja, uniebałziatая zastupnica tej parafii, achiniaje każdego z was swojej osobliwej opiekой. Вельмі цяжка сёння быць годным той ахвяры, якую прынеслі за веру нашыя продкі. У час рэлігійнай свабоды чалавек вельмі хутка забываецца даваць сведчанне, губляе веру, здраджвае Богу і тым самым знішчае касцёл. Таму быць хрысціянінам сёння гэта не простае, а цяжкае і ахвярнае жыццё. Добрай традыцыяй у жалудокскай парафіяльнай супольнасці сталі памятныя знакі з нагоды юбілеяў. Так і сёлета апошнім штрыхом узнёслай урачыстасці стала асвячэнне біскупамі крыжа і фігуры Маці Божай і святога апостала Яна. У Бога няма часу. У Бога ўсё, што было, ёсць і будзе, мінае як адзін дзень. Час існуе для нас, і таму сёння гэтая дата, 160 год, вялікі кавалак часу, які мае вялікае значэнне. Жадаю перадусім, каб парафія была заўсёды такая прыгожая і цёплая, каб прымала гасцей так зычліва, як яна робіць гэта сёння, і каб з часам гэты касцёл таксама задумваўся над прычынамі жыцця, якое ў гэтым касцёле ёсць. А праз гэта, каб хрысціянскія традыцыі сталі свядомасцю гэтых людзей. Хотелось бы, что в этом годе веры, как эта вера развивалась, не уменьшалась, так само, как эту веру передавали молодому поколению, для молоди, для детей, тем, что это молодь и дети, это наша будущее. Ну и хотелось бы пожелать, что так было не только в этой парафии, которая обходит сегодня таких юбилей, але и в всех парафиях нашей Гродненской диецезии. Нехай Бог благословить. Кожная святыня з'яўляецца знакам прысутнасці Бога на нашай зямлі. 160 гадоў для чалавека зашмат, а для касцёла гэта толькі пачатак жыцця. Хочацца пажадаць, каб кожная наша супольнасць у дыяцэзіі была жывой супольнасцю пілігрымуючага касцёла. Мы чакаем чарговых пытанняў ад вас, дарагія тэлегледачы. Няхай Бог вам благаславіць. Жадаем кожнаму з вас благаслаўлёных і добрых дзён з Богам.